Всем привет! Это программа «Политбомонд», программа, в которой мы знакомим наших зрителей с новыми лидерами демократического сообщества. Вот я никогда не думал, что нужно будет делать такую программу, как сегодня. Сегодня мы будем говорить о лидере белорусского национального движения, с которым нам приходится, наверное, заново знакомиться, да? Для кого-то это абсолютно новое будет имя, и это Нобелевский лауреат, который сейчас находится в тюрьме. В студии, как всегда, Александр Бураков. И я сейчас попрошу нашего режиссера показать. У нас есть несколько архивных фотографий Олеся Беляцкого. Вот смотрите, Олесь Беляцкий – это человек, который в 1987 году подписал заявление в Минский горсовет на проведение самого первого массового мероприятия в день поминовения предков Деды. Но вот по сути это вообще была первая массовая акция в истории независимой Беларуси. Его старые фотографии еще во время учебы в аспирантуре, это 86 год, он стал одним из учредителей такого неформального товариства молодых литераторов «Тутейшее». Потом в 1988 году он уже участвовал в создании общества «Мартиролог Беларуси». Это одна из первых таких неформальных организаций, с которой выросло потом движение «Белорусский народный фронт Адраджения». Олесь Беляцкий был в БНФ Адраджения, конечно. И, насколько я помню, даже какое-то время, достаточно короткий срок, был зампредседателя. Кроме того, в 90-м году он выступил одним из организаторов общества «Белорусская католическая громада», был депутатом Минского горсовета. В 96-м году организовал правозащитную организацию «Весна-96». Это организация, которая была основана после протестов 96-го года. До тех пор вообще понятия никто не имел, что такое правозащита, как она работает. И вот завтра, 25 числа, у Олеся Беляцкого день рождения. Как вы, наверное, знаете, в Беларуси у нас вот только есть два нобелевских лауреата. В 2015 году Нобелевскую премию по литературе получила Светлана Алексиевич. Она в конце 2020 года, будучи членом президиума Координационного совета, покинула Беларусь, опасаясь, конечно, ареста. А Олесь Беляцкий в 2022 году получил Нобелевскую премию мира, и он до последнего, до своего ареста в июле 2021 года находился в Беларуси и защищал белорусов, которые участвовали в протестах, голосовали за Светлану Тихановскую, потом попадали на Крестина, попадали в тюрьмы. Все думали, что Беляцкий уехал, но нет, он все это время находился в Минске, а премию в 2022 году он получил уже находясь в тюрьме. И смотрите, главная тема наша сегодня – это вот просто шок-контент, по крайней мере для меня. 1,5 года Беляцкий находился в СИЗО под следствием, а после этого был направлен в Горецкую колонию номер 9. Если кто-то не знает, Горки – это на краю Белоруссии, это такой достаточно холодный город в Могилевской области. Горки стоят прямо на границе с Россией. И колония там предназначена для рецидивистов, то есть там убийцы, насильники, профессиональные воры. Вот это те люди, которые сидят рядом с Нобелевским лауреатом. И последние 1,5 года Олесь Беляцкий находится в заключении вот без, знаете, на тюремном сленге это называется подогрев. Вот он сидит без подогрева. То есть ему за 1,5 года в колонию не передали ни одной передачи, не бандероль, у него нет денег на товарку, даже 2 базовые величины, которые положены по режиму, по закону. Нет вообще ничего, нету даже писем, адвоката к нему не пускают. Вот такая ситуация. Зараз я перейду на беларускую мову. Глядзіце, у нас двухмоўная праграма. Я адмыслова пачынаю па-руску, таму што шмат хто кажа, што давайте па-руску таксама, таму што не все разумеюць беларускую мову. Беларускую мову нам кажа, што трэба прынцыпова блюсці, і мы мусім на ёй размаўляць. Таму давайте на 2 мовах. І сёння мы будзем абмяркоўваць нашу тэму з адной з лідарак амерыканскай дыаспары беларусаў. Надзея Нортон з намі на прамой сувязі са Злучаных Штатаў Амерыкі. Спадарня Надзея, прывітанне. Вітаю, Александр, вітаю ўсіх гледачоў. Дзякуй за запрашэнне. Да, а чаму з надзеяй? Таму што беларусы Амерыкі пішуць петыцыі кангрэсменам, вось пра гэта крыху пазней будзем гаварыць. А зараз
Давайте дадим сведчанні іншага палітвязня. Леонид Судаленко Координаційна рада прайшоў працує над таксама. Леонид Судаленко таксама адседзеў у турме, да, быў вызвалены, ён атрымаў 3 гады калоніі, сидзеў у віцебскай калоніі нумар 3. І давайте зараз у нас ёсць відэа, ён ляціць зараз у Брюссель, і мы запісалі тое, што ён распавядае, як жыве Алесь Беляцкі. Трэба памятаць і не забывацца пра тое, што Алесь Беляцкі адбывае тэрмін асобага рэжыму. Гэта не агульны, не агульны рэжым, скажем, а асобы рэжым, дзе вельмі складана у такім рэжыме адбываць, тым больш такі тэрмін вялікі 10 гадоў, які ў яго, мабыць, у 31 годзе скончваецца. І я уже казаў, яшчэ раз кажу, што нават пасля 3-5 гадоў зняволення ўзнікаюць такія незваротныя праблемы са здароўем, выпадаюць зубы, напрыклад, псіхічны стан вельмі складаны. А уяўляеце, у такім узросце, як у Алеся, 62 гады прабыць яшчэ ў турме 7 і выйсці ўжо ў 70, гэта вельмі пашанцуе, калі мы яго зможам дачакацца, не пабоюсь гэтага слова, нават жывым. Поэтому вось той лозунг выратаваць нобелеўскага лаўрэата, які кінуты ў краіне, у цэнтры, яка знаходзіцца ў цэнтры Европы, кінуты за краты і знаходзіцца ў жудачных умовах, вось гэты лозунг павінен гучаць кожны дзень. Я магу уявіць сабе, што Алеся трымаюць у адзіночнай камеры, у рэжыме інкамунікада, без сувязі са знешнім светам, без нармалёвай медыцынскай дыягностыкі здароўя. Ды зноў жа у гэтых жа месцах не выдаюць пастельную белізну, забіраюць нават сваю цёплую, я маю на ўвазе цёплую споднюю белізню забіраюць. Там вельмі холодна, таму што не даюць коўдры, падушкі, матраса не выдаюць у гэтых камерах, а асабліва ў халодны час там вельмі холодна. Я прабыў 10 дзён у карцеры і ноччу больш за 30 хвілін не мог заснуць, таму што вельмі складана. А турэмны доктар, які падчас абеду, калі падаюць ежу ў кармушку, задае пытанне, як у вас здароўе, усе скаргі турэмнаму доктару скончылі з тым, што ён сказаў. Напрыклад, я скардзіўся, што мне вельмі холодна, што ў мяне дыябет, калі ласка, прыміце меры. Але ён сказаў, захварэеце, будзем лечыць, і пайшоў далей. Фармальна там, конечно, все ж ёсць фармальна, у нас же все ў краіне фармальна, і фармальна у тым ліку там і аказваецца медыцынская дапамога. Паводле беларускага заканадаўства у месцы зняволення ці грошы паслаць на асабісты рахунак, ці перадаць тую ж харчовую перадачу, ці прыйсці на спатканне як на кароткатэрміновае, так і на доўгатэрміновае да 3 дзён, да 3 сутак, могуць толькі блізкія родныя. Наколькі вядома, у Алеся Беляцкага блізкіх родных у Беларусі не засталося, таму што жонка, як і яго сын адзіны, вымушаны былі пакінуць межы Беларусі у сувязі з тымі рэпрэсіямі, якія адбываюцца ў краіне. І пагэтаму, як вядома, як кажуць у тых месцах, Алесь Беляцкі сядзіць на палажняке, то бок ён харчуецца толькі тым, што яму прадастаўляе дзяржава. І я павінен тут сказаць, што вельмі цяжка вытрымаць менавіта на той ежы, якую дае дзяржава, такі працяглы тэрмін без шкоды для здароўя. Мы чуем, што даходзяць чуткі пра тое, што у Алеся Беляцкага вельмі зрок сильна упаў. І гэта заканамерна, таму што падае імунітэт, і безумоўна гэта цягне за сабой такія наступствы, як падзенне зроку, ды іншыя праблемы са здароўем. Поэтому сёння нам вельмі важна падтрымліваць гэты лозунг і нават крычаць пра яго. Давайте выратуем нобелеўскага лаўрэата, у якога паступова забіраюць здароўе у беларускай турме.
Я бы так не сказал бы, что это гестапо, что это газовые камеры, але ж часам тое абыходжанне, якое прымянялі ў дачыненні, напрыклад, да мяне, можна было расцэньваць як катаванне, як такое, як абыходжанне, якое зневажае чалавечную годнасць. Я ў першую чаргу маю на ўвазе вось адносіны супрацоўнікаў гэтых калоній да асуджаных, таму што для іх, як яны вельмі часта паўтаралі, для нас вы ніхто, вы злачынцы. Мой опер прямо мне ў вочы казаў: твой прыгавор уступіў у законную сілу, значит, ты злачынца, і я буду з табою абыходзіцца як са злачынцам. Хаця вядома, што усе палітычныя вязні ў Беларусі сядзяць без злачынстваў. Яны сядзяць толькі за тое, што патрабавалі перамен, а праваабаронцы сядзяць за тое, што дапамагалі іншым ахвярам палітычных рэпрэсій у Беларусі. Ну, вось такая, я бы сказаў, шакуючая троху інфармацыя, да? Для мяне было так цяжка зразумець, калі мы размаўлялі з гаспадаром Судаленко, да? Вось уявіць, што чалавек будзе выходзіць в 31-м годзе, да? 10-гадовы тэрмін Алесю Беляцкаму быў дадзены за тое, што ён проста кіраўнік праваабарончага цэнтра «Вясна», і грошы шлі праз праваабарончы цэнтр для раздачы людзям. Усім зразумела, што ён не браў гэтыя грошы, тым не менш ён быў арыштаваны. Спадарня Надзея, ну глядзіце, нобелеўскія лаўрэаты – гэта ж цвет нацыі, да? Ва ўсіх краінах іх носяць на руках. У Беларусі нобелеўскі лаўрэат сядзіць у турме нават без адваката, без сваякоў, ну абсалютна без нічога. Як вы лічыце, ці дастаткова беларусы робяць для таго, каб, ну можа, ну давайте вуснамі Судаленкі скажам, каб выратаваць проста ад смерці свайго нобелеўскага лаўрэата? Ну, я лічу, что, конечно, мы недостаткова робім про гэта, потому что справа не ў тым, что, ну, як бы ён не выйшаў на волю, але ўсё ж таки, ну, по розных разнастайных прычынах зараз, конечно, вот эта хваля солідарнасці, яна спала, гэта адчуваецца. Поэтому, конечно, ёсць пэўныя асяродкі по ўсяму свету і нават у самой Беларусі людзей, які намагаюцца ўсё ж таки. Але я думаю, што патэнцыял наш, як і дыаспоры, так і внутры Беларусі, значна больш велізарнейшы. І гэта вось проста, я кажу, што проста ў кожную трубу, да, то бок вот дудзець, казаць, распавядаць, гэта тое, што мы можам. Поэтому я бы заклікала, конечно, всіх людзей. Нават гэта могуць быць проста прыватныя размовы, да, што вот такія рэчы адбываюцца у цэнтры Еўропы вось у 2024 годзе з чалавекам, які пацярпеў фактычна за сваю дзейнасць, за праваабарончую дзейнасць, атрымаў міжнароднае прызнанне, самую высокую, скажем так, міжнародную адзнаку за сваю дзейнасць, але да гэтага часу ён сядзіць у турме, поэтому ну, ён не мае голаса, але мы ўсе маем. То бок, у нас 9 мільёнаў у краіне, у нас там па розных адзнаках да 3-4 мільёнаў за межамі Беларусі. То бок, вось, калі ласка, усе гэтыя людзі у прынцыпе могуць пра гэта казаць, поэтому заклікаю як беларусаў США, так і беларусаў по ўсяму свету, конечно, далучацца. І зараз добрая нагода, гэта 25 верасня, гэта дата народзінаў гаспадара Алеся, проста казаць пра гэта, распавядаць. Але, ну, не трэба абмяжоўвацца толькі гэтай датай. Зараз добра, што вот дзякуючы дню народзінаў, ініцыятыве праваабарончай арганізацыі «Вясна», да, то бок вот пачынаецца гэтага хваля. Але я хочу адзначыць, што давайте гэта толькі як пачынаецца, да, то не трэба скончыць яе там у чацвер, што ўжо дзень народзінаў прыйшоў. Нет, гэта пачатак. І давайте вот на самых разнастайных не бойцеся не тое сказаць, не там гэта, ну гэта не так страшна. Самы важны месседж – гэта пасыл. Да, глядзіце, ну я просто ведаю, што беларусы Амерыкі першымі адгукнуліся і робяць сваю акцыю, да, просто і акцыя адбываецца пасля таго, як мы ведаем, што расійскіх апазіцыянераў абмянялі на
американцы обменяли на расійскіх шпіёнаў, атрымліваецца, да, і атрымліваецца, што ёсць спадзеў на тое, што гэта можа паўтарыцца, да, і хтосьці з беларусаў апынецца ў такім спісе. Скажыце, калі ласка, вось калі казаць пра акцыі беларусаў з ЗША, да, Амерыка, ну, нумар адзін у свеце, да, мы гэта ведаем. Што там можна зрабіць? Што могуць зрабіць беларусы з ЗША? Ну, якби асоціація білорусів в Америці, да, долучилася ось на заклик правооборончої організації «Весна» і використала зворот спадара Судаленки для того, щоб на його базі ми створили свій зворот, який закликає менавіта конгресменів, тобто це представників Палати представників і сенаторів, до того, щоб долучитися і використовувати свій вплив вось у гэтым вялікім такім рухе вызвалення беларускіх зняволеных і Алеся Беляцкага ў прыватнасці. Поэтому гэта адзін лічыцца унутры Злучаных Штатаў, гэта адзін з самых дзейных сродкаў, то бок так званая дэмакратыя знізу, да? Бо кожны жыхар Злучаных Штатаў, вось ён або уже выбаршчык, або патэнцыйны выбаршчык гэтых самых конгресменаў. Поэтому яны слухают тое, што хвалюе іх выбаршчыкаў. То бок гэта называецца адвакацыя, гэта называецца лабіраванне сваіх інтарэсаў. І вось мы, беларусы ЗША, не дапрацоўваем. Вось, то бок нам трэба вучыцца менавіта працаваць са сваімі кангрэсменамі. Я хочу нагадаць, што гэта права чалавека, які жыве ў Злучаных Штатах, незалежнасці ад таго, мае ён грамадзянства на сённяшні дзень, не мае. То бок гэта права вам дадзена з варота па турбуючых для вас тэмах. Вось, у дадзеным выпадку гэта палітвязні, вы распавядаеце, што адбываецца ў вашай краіне. То бок вот так вот знізу даносіць. Поэтому я заклікаю зараз па ўсіх каналах беларускай дыяспоры ЗША, вось, распаўсюджваецца петыцыя, бо ёсць такая форма зварота, называецца «Резист-бот». Гэта займае літаральна некалькі хвілін, каб яе падпісаць. Вот зараз ужо фактычна за суткі падпісала каля 100 чалавек, але, конечно, беларуская дыяспора ў ЗША значна большая. Вось, я ўдзячна кожнаму з гэтых 100 чалавек, хто ўжо падпісаўся, дзякую вам вялікі. Вось, але заклікайце сваіх сяброў, сваякоў, і яны не мусяць быць беларусамі. Яны могуць быць амерыканцамі, там, кім заўгодна, просто падпісаць і падтрымаць. Бо чым больш будзе такіх зваротаў, вось, тым больш, конечно, гэта будзе на слыху. То бок гэта тое, што мы можам зрабіць, безумоўна. Ну і плюс я вельмі класна сталася, што сёння Светлана Ціхановская падчас сесіі ААН таксама закранала гэтую тэму палітвязняў. Зараз будзе адбывацца шэраг сустрэч у розных гарадах, вось у тым ліку ў Філадельфіі, там беларусы ў Сіці-Холл пойдуць, будуць распавядаць пра гэтую. То бок выкарыстоўваць проста любую магчымасць, вот, і адразу вельмі важна казаць пра гэта і прапановваць дзеянні. Пісаць лісты, звароты. Як напісаць усё, зноў-такі мы падрыхтавалі і ёсць гэта інфармацыя ў нашай інфармацыйнай кампаніі, поэтому, калі ласка, далучайцеся, заходзьце на сацыяльныя сеткі асацыяцыі беларусаў у Амерыцы, яна больш вядома як АББА, з аднім Б. Вось, і там ёсць уся гэта інфармацыя. Думаю, што разам мы зможам зрабіць гэтую змену. Спадарня Надзей, вось глядзіце, пакуль ішла падрыхтоўка, я ведаю, што былі дыскусіі, да, і вы выказваліся ў тым сэнсе, што беларусы, я не ведаю, як гэта сказаць, альбо занадта сціплыя, альбо занадта мямлі, што ли, да, і вы казалі, што мы прайграем прыкладам армянам. А вось можаце крыху так шырэй распавесці, як гэта адбываецца? Так, я думаю, што мы не мямлі, тут просто хутчэй нейкія пэўныя асаблівасці нашага нацыянальнага характара, да, вось, і гэта базавана, конечно, і на гістарычных абставінах, да, то бок, глядзіце, все проста, нас усіх у дзяцінстве, што нам казалі бацькі, або нават настаўнікі і так далей. Не высоўвайся, маўчы. І ясна чаму, да, потому что любое твое, як бы, такая актыўнае дзеянне, вось, можа выклікаць потым праблемы, да, і, конечно, зараз мы ўсё гэта бачым, вось, на свае ўласныя вочы. Гэта, безумоўна, вельмі моцна уплывае. Поэтому беларус сціплы ў гэтым сэнсе выказваць гучна сваю пазіцыю.
гэта ну просто як бы у нас унутры гэтага няма, ну у нас іншая культура камунікацыі і тут канешне вось мы вельмі прайграем іншым, ну нават не прайграем, мы просто супер адрозныя ад іншых, да, то бок ад тых жа армянаў, напрыклад, ну тых, хто больш бліжэй да нас, да, украінцаў, які просто вот ну у кожны, я не ведаю, рупар, наколькі гэта магчыма, крычаць пра праблемы сваёй краіны і дабіваюцца, потому что, напрыклад, армянскае лобі ў Злучаных Штатах лічыцца адной з самых мацнейшых, хаця краіна сама по сабе таксама так невялікая, як і Беларусь. Поэтому да, тут як бы трэба вось ну неяк сабе пераламіць і все ж таки уздымаць свой голас, вось, ну, рабіць голас беларусаў гучней, як у ЗША, так і по ўсяму свету. Ну і мы фактычна гэтым займаемся апошнія 4 гады, але хацелася б, каб гэты голас быў яшчэ больш мацнейшы і гучнейшы. Слухайте, ну не магу прайсці міма, зараз мне прыслалі кавалачак ліста, які калегі Алеся Бяляцкага адрасавалі, ну наколькі я разумею, будуць яшчэ звароты, здаецца, да ўладаў у Польшчы, да? Я, Надзея, не ведаю, што у вас напісана ў лісце, да? Ну ось хочу прачытаць цікавы такі момант, ці пагадзіцеся вы, да? По-руску, ну, в оригинале по-русски прочитаю. До сих пор Нобелевская премия мира была присуждена только 5 раз людям, которые были в заключении в тюрьме за свои убеждения. Да? То есть всего 5 случаев, когда человек сидел в тюрьме за убеждения, и ему присудили Нобелевскую премию. При этом в Европе было только 2 таких человека. Первый – Карл фон Осетский в 1936 году в нацистской Германии, я так понимаю. И второй – это Олесь Беляцкий, 2022 год, Беларусь. И вот что пишут соратники Беляцкого. Карл фон Осетский фактически был заключен в тюрьму на всю оставшуюся жизнь и умер от болезней, приобретенных в нацистском концлагере. Несмотря на присуждение ему высокой награды, его не удалось спасти от рук нацистов. Почти столетие спустя второй узник совести, имеется в виду Беляцкий, находится в руках людей, чья идеология сродни нацизму. Не дать ему умереть в тюрьме диктатора Лукашенко, дело чести всех честных людей мира, пишут соратники Беляцкого. Политические заключенные в Беларуси, как и евреи в нацистской Германии, носят особые знаки отличия, желтые бирки. Но на самом деле это так, и все узники рассказывают, что да, их признают там склонными там, к терроризму, да, и они носят эти желтые бирки. Надея, як вы лічыце, вот параўнанне з нацысцкай Нямецчынай у дадзеным выпадку адэкватнае? Ну, у пэўнай ступені, безумоўна, хаця б з тымі ж самымі біркамі, ну, просто лагічна, да, то бок ёсць такія біркі адрозныя там і тут, і, ну, і па-другое, то, што таксама лаўрэат прэміі свету быў, ну, знаходзіўся ў зняволенні падчас прысуджэння. Поэтому, конечно, ну, як бы я хочу сказать, что тут нам, ну, напэўна, трэба все ж таки, ну, усведамляць, что дзякуй Богу, что у нас няма канцэнтрацыйных лагерэй і няма таго, што адбывалася ў засценках гестапа, безумоўна. Вось, ну, бо гэта все ж таки ўжо зусім іншы ўзровень, я вельмі спадзяюся, што да гэтага не дойдзе. Але тэндэнцыі ў гэтым кірунку у нас, безумоўна, прысутнічаюць, то бок мы ведаем пра самыя разнастайныя спосабы катавання беларусаў, да, ну, вяртаючыся да Алеся Беляцкага, да Марыі Калеснікавай, да Віктара Бабарыкі, да і шмат да каго мы не ведаем, да, то бок зноў-такі, да, ну, што такое інкамунікада? Ну, гэта катаванне, самае сапраўднае. Вось, што ты, ну, нават, ну, цалкам абмежаваны ад света, і гэта катаванне, яно ідзе не толькі для гэтага чалавека, а для сваякоў, якія знаходзяцца на волі, але нічога не ведаюць пра свайго блізкага чалавека. Тое самае, што Светлана Ціхановская, вось уже год яна нічога не ведае пра свайго мужа. Вось, і хоць яна і робіць усё, што ад яе залежыць, але, ну, яна нават не ведае, ці ён ведае пра гэта, ці ён нават жывы. Вось, поэтому нейкія пэўныя паралелі, конечно, безумоўна, мы можам праводзіць. Але я вельмі спадзяюся, што іх все ж таки будзе менш, і мы не дойдем до такого Надея, брутального. Глядите,
Глядзіце, а вось такія параўнанні з саседскім, якія ўключаны вось гэтыя лісты да дзеячоў міжнароднай супольнасці. Гэта эфектыўна? Вось як бы ў Амерыцы ўспрынялі такую інфармацыю? Ну, тут Америка ж яна вельмі разнастайная, поэтому я могу сказать, могу прыклад провести, як реагуе мой муж. Вот, бо ён побач. Ён американец, народжаны у Каліфорніі, выхаваны, скажем так, у дэмакратычна-ліберальных каштоўнасцях. То бок часамі ён мне просто кажа, ты мне не кажы, потому что, крацей, у ягонай карціне света ён нават усведаміць падобнага варыянта не можа. Вось у нас такі быў выпадак з арыштамі за карзіны з харчаваннем, якія аплочваліся. То бок я яму разоў 5 тлумачыла, што адбылося. Он кажа, чакай, то бок просто людзі набывалі харчаванне і за гэта іх арыштавалі. Я кажу, так. Он кажа, у меня адбываецца взрыв мозга. Он кажа, я нават настолькі для яго гэта, цяжка ўспрыняць і зразумець. І я з гэтым вельмі часта сутыкаюся, як у сваёй сям'і, так у іншай камунікацыі. То бок яны, вельмі складана зразумець, што ёсць нейкія краіны, у якіх такія абставіны, і гэта рэальнасць, рэчаіснасць, гэта не нейкія мастацкія фільмы, ці нават дакументальныя, да, там, пра гестапа, ці там пра нейкую другую сусветную вайну. Не, гэта сёння у паралельных, у іншых краінах адбываецца. Як вельмі часта, чаму беларусы, не выходзяць, не пратэстуюць і гэтак далей. На амерыканскія мазгі, канешне, табе нешта не падабаецца, ты выходзіш і пратэстуеш, але ты не чакаеш, што цябе за гэта адразу пасадзяць у турму. То бок, і колькі ты не тлумачыш, гэта настолькі цяжка зразумець. Я проста для сабе, зрабіла такую выснову, што тлумачыць, канешне, трэба, але чакаць, што яны ўспрымуць гэтую інфармацыю так, як мы ўспрымаем, гэта немагчыма, просто потому, што яны выхаваны ў зусім іншым светапоглядзе. Вось. Як нам, беларусам, у свой час, конечно, даволі складана зразумець, як працуюць дэмакратычныя краіны. Вось. І з гэтага пункту гледжання гэта супер, што зараз беларусам прыйшлося раз'ехацца па ўсяму свету і жыць ужо, набываць гэты досвед, разумеючы дэталі, як гэта адбываецца. Вось, поэтому амерыканцам складана зразумець, але яны спрабуюць, яны ўсё роўна спрабуюць. Слухайте, вось вы прямо, я злаюсь на тым, што добра падвялі, да, у нас літаральна 5 хвілін застаецца, да, а яшчэ, я ж не магу абмінуць тэму каардынацыйнай рады, про якую мы ўвесь час распавядаем, да. Вось на гэту падзею, на дзень народзінаў і акцыі салідарнасці з Бяляцкім рэагуе і каардынацыйная рада. І пару гадзінаў таму мы паразмаўлялі з яшчэ адной лідаркай беларусаў у Амерыкі, гэта Марія Ефімова. Розніца ў часе вельмі вялікая паміж США і Еўропай, таму мы дамовіліся даць яе ў запісе. Цікава, што гэта беларуска Амерыкі, якая ўваходзіць у каардынацыйную раду. І давайте паслухаем вось, што яна нам распавяла. Каардынацыйная рада працуе над гэтым пытаннем. Ужо абмяркоўваецца у нашай фракцыі «Еўрапейскі выбар» ліст. І мы хочам зрабіць так, каб ліст гэты быў не проста такая адпісанка, а з канкрэтнымі пунктамі, што мы можам прапанаваць па гэтаму пытанню. То бок, дапрацоўваецца гэты ліст, аддаецца ў каардынацыйную раду на галасаванне. Каардынацыйная рада агулам ці галасуе, ці не, яна дапрацоўвае гэтае пытанне, ці не дапрацоўвае, галасуе за гэта, і гэты ліст, гэты зварот ужо ідзе ў адпаведнай камісіі ў Кангрэс. Хутчэй за ўсё, гэта будзе камісія па правах чалавека і камісія па замежных справах у Кангрэсе. Гэты зварот будзе разглядацца, і ўжо якія будуць вынікі, па гэтых выніках мы будзем глядзець, што рабіць далей. Ацэньваю вельмі пазітыўна, канешне, камунікацыя без усмешак, такое ўсё жорстка, і тое, што спачатку людзі ў каардынацыйнай радзе пытаюцца знайсці мінусы ў працы той ці іной фракцыі. У адрозненні ад
амерыканскага менеджменту і гэтак далей. Спачатку тут усе ўсё хваляць, знаходзяць плюсы, а ўжо потым працуюць над мінусамі. У Координацыйнай радзе адразу ўсё пачынаецца з мінусаў і адразу з крытыкі, што трохі здзіўляе, таму што, магчыма, прызямляе і не хочацца далей працаваць, мажліва, некаторым, а можа, некаторых гэта бадзёрыць. Ну, гэта такі асаблівасць беларускай Координацыйнай рады ў гэтым пытанні. Ну, ось Марія Єфімова цікавую рэч сказала вось у другой палове. Да, вялікі дзякуй за тое, што Координацыйная рада хутчэй за ўсё накіруе ў Кангрэс ЗША свой афіцыйны зварот, да? Але я хочу вось пад фінал праграмы запытацца, вось гэты негатывізм беларусаў, ён не перашкаджае нам? Вось у сітуацыі з Бяляцкім, ведаеце, у меня самае вялікае пытанне, вось зараз 24 год і ёсць акцыі салідарнасці. А я ловлю себя на тым, што ў 23-м же іх не было. І вось тое, што Марія кажа, што беларусы вось у Координацыйнай радзе, да, шукаюць, што дрэнна, да, і не бачу таго, што добра. Ці не перашкаджае яно нам? Такое ўражанне, што і пра Бяляцкага неяк не ўспаміналі. Да? Чалавек уже 3 гады сядзіць, з іх 1,5 гады ось інкамунікада, да? 1,5 гады ён сядзіць без там харчавання, без нічога, і мы толькі цяпер пра гэта ўспамінаем. Спадарня Надзея, вось як вы лічыце, вось можа гэта такая рыса беларусаў проста, ну, увесь час злавацца, неяк увесь час лаяцца і шукаць адзін у адным нейкія мінусы? Ну, па-першае, вельмі перашкаджае, то бок, бо калі з'яўляецца вот такі пошук нейкіх хібаў іншых, вось, то бок гэта адразу просто збівае хвалю творчасці. Вось, то бок нават калі ты ідзеш нейкім адкрытым забралам, у цябе ёсць нейкі пасыл і так далей, ці адразу пачынаюць цкаваць, то бок, ну, конечно, у нейкі момант ты апускаеш рукі і не хочаш гэта рабіць. Я не думаю, што гэта нейкая асаблівая рыса беларусаў. Вось. Я ведаю, што гэта у кожнай нацыі, у кожнай грамадстве ёсць пэўная частка людзей, які вось так адмоўна ставяцца адзін да аднаго. Вось. І замест таго, каб рабіць нейкую агульную справу, будуць увесь час перашкаджаць, шукаць нейкія хібы, там не то, гэта, не гэта. Я думаю, што тут адзіны рэцэпт, які можа быць, гэта наадварот шукаць не адрознасці, а падабенства, над чым мы можам сутыкацца. І толькі тады мы можам рушыць наперад. Ну, але так, мы, безумоўна, і Координацыйная рада, у якой я таксама мела дачыненне у другім складзе, вось, я ведаю, што там адбывалася. Вось. Ну, яна такі пэўны зрэз паказвае, як цяжка дамаўляцца паміж сабой. Хаця мэта наша, яна, у прынцыпе, даволі зразумелая і відавочная. Вось. Ну, я ўжо не кажу, што ўсе гэтыя такія... Мне зараз значна прасцей бачыць пэўныя моманты дзейнасці Координацыйнай рады, бо я звонку знаходжуся. І я значна больш разумею тую крытыку, якую мы атрымлівалі ў свой час. Вось, да, гэта не здольнасць дамаўляцца, альбо, ну, гэтай дамоўленасці вельмі складана адбываецца. Поэтому, конечно, мне здаецца, зараз беларусы, і ў тым ліку дэмакратычным коле, ну, праходзяць такі і усведамляюць, з кім ты можаш супрацоўнічаць, з кім проста не, потому что ты нават просто па маральных каштоўнасцях не сходзішся, потому что я лічу, што нават самыя шляхетныя мэты не мусяць дасягацца любымі метадамі. Вось. Потому что, ну, такі вынік будзе. Спадарня Надзея, ну, на самы фінал, чаму я завёў вось гэту всю размову, да? Алесь Бяляцкі ў сваім слове апошнім на судзе, ён жа казаў пра тое, што б не адбывалася, да, хто б як не пацярпеў, ну, вось на той момант суда, да, ён казаў, што нам трэба выходзіць на нацыянальны дыялог. Я не ведаю, што ён скажа, калі, дасць Бог, мы чакаем гэтага выйдзе з турмы. Як вы лічыце, вось гэты нацыянальны дыялог, ён яшчэ магчымы ці ўжо не? Бо мы бачым, што ўчора ў Магілёве там ужо пачалася рызня, да, Губопі кагосьці спрабаваў затрымаць, да, і чалавек парезаў 2 міліцыянераў. Это вось першая кропка такая, ну, просто жахлівая, калі людзі ўжо гатовы на гвалт.
Ну, я вельмі спадзяюся, што, конечно, мы можам дамовіцца. Ну, мы людзі, перш за ўсё, да, і ўсе, і праваабаронцы, і разнастайныя палітыкі кажуць пра тое, што трэба выкарыстоўваць слова до самага апошняга моманту, то бок словам дамаўляцца, а не кулямі. Поэтому беларусы, я думаю, што здольныя ўсё ж такі размаўляць, дамаўляцца, але мы ідзем да гэтага шляху. То бок, напэўна, зараз ён яшчэ не пачаўся. І спадар Беляцкі, ён як візіянер, ён просто бачыць гэтую будучыню і кажа пра тое, што будзе адбывацца. Я таксама веру ў тое, што нам усё роўна прыйдзецца дамаўляцца, дараваць нейкія моманты дзеля таго, што ўсё ж таки будаваць краіну. Потому што, ну, шлях куляў, ну, ён да чаго прыводзіць? Шлях ненавісці, ён толькі яшчэ больш ненавісці з'яўляецца ў свеце. І тады, ну, немагчыма проста, як бы, тады мы праходзім да вайны, но я не думаю, што ні той бок, ні гэты, напэўна, калі вот наўпрост запытаеш, там, нават той же Губопік, і нават самого спадара Лукашэнка, вы што, хочаце грамадзянскай вайны, ніхто не адкажа на гэтае пытанне станоўча. Ніхто не хоча грамадзянскай вайны, поэтому я вельмі спадзяюся, што ўсё ж такі базавыя чалавечыя каштоўнасці любві адзін да аднаго мы ўсё ж такі узгадаем пра іх і будзем выкарыстоўваць нашы гэтыя здольнасці. Дзякую вялікі беларусам Амерыкі за тое, што распачалі акцыю салідарнасці. Дзякую, Надзея Нортон. Дзякуй вам за запрашэнне, за прапанову. Спадзяюся, будзем бачыцца ў эфіры. Праграму Александр Буракоў. Ну, не хачу казаць нейкія такія пазітыўныя словы для настрою, просто беражыце сябе і памятайце пра Алеся Беляцкага, які святкуе дзень нараджэння ў турме. Сустрэнемся праз тыдзень.